Давай про соцсети твои поговорим. У тебя есть два YouTube-канала. Один на 517 подписчиков, Популярны, да. второй на 3 и 11. Да, там так склалася, што вось той першы, які 517, быў спачатку прызначаны для музыкі. Угу. А потым у 19 годзе я завёў канал пра тэхналогіі, у 20-м манетызацыя была, і до 22-го года была манетызацыя, можна было, нават мне, 17-гадоваму хлопцу, 18-гадоваму, тебе там $100 капнуло, сидишь такі, здымаеш відосы, там потым рэкляма, а потым манетызацыю абрубілі, я подумаў, поставлю все на кон, поставлю все на музыку. Да, я хотел сказать, вот TikTok, Instagram, я так немного полазил, посмотрел. У тебя как-то в Ютубе одно, в ТикТоке там песни, в Инстаграме там вплоть до того, что ты у людей на клип деньги просишь. Разнообразие. Так да, трэба ж. Слухай, калі на тебе подписывается чалавек, ён жадае слідкаваць за табой. І калі ты прапануеш ему перайсці на іншую сацыяльную сетку сваю, ты павінен сказаць, чаму на гэту сетку ён павінен подпісацца. У Інстаграме там такое жыццёвае, Тэлеграм там максімальна жыццёвае, там просто кружочак «Я прачнуўся», кружочак «Я паеў», кружочак «Я там вучуся ў каледжы», кружочак «Я на працы». Да. А на Ютубе там чыста вось, тое, што па творчасці канкрэтна па музыцы. Новы трек, там новы кліп, што-небудзь такое. А TikTok гэта вось аўтарскі блог пра ўсё па-беларуску, не толькі там пра музыку, пра ўсё па-беларуску.